Вітаю, сябры! Сёння практыкаванне для тых, хто ніяк не можа вызначыцца з мэтамі на наступны год. Я, дарэчы, за гады з 20 па 22 наогул зразумела, што магу нічога і не планаваць. Па-першае, потому што ўсё ідзе не так, як яно задумвалася, а па-другое, таму што ідзе, як не дзіўна, не так ужо і дрэнна, як яно чакалася. Я гэта высветліла, чытаючы навагоднія лісты, якія я пішу самой сабе 31 снежня штогод. Як пісаць такія лісты, можна даведацца вось тут. А мы з вамі разбіраемся з нашымі мэтамі. Дакладней, з антымэтамі. Менавіта у гэтым сёння наша заданне заключаецца. Вы не ведаеце, да чаго імкнуцца, што жадаць, што рабіць, ці кім быць. Тады падумайце дакладна аб тым, чаго вы не хочаце. Гэта датычыць і заняткаў, і станаў, і мэтаў, чаго заўгодна. Дакладна не хачу ізноў зваліцца ў дэпрэсію. Дакладна не хачу згубіць працу. Дакладна не хачу працягваць сварыцца з мужам ці жонкай. Гэта агульныя прыклады, але у кожнага і кожнай з нас, напэўна, ёсць у жыцці такія перспектывы, якія, зусім нас не прывабліваюць. Вельмі канкрэтныя перспектывы. І калі вы запішаце гэтыя перспектывы, то падумайце, што можна зрабіць ужо сёння, каб адысці ад гэтай антымэты на крок далей. Як зрабіць тую ці іншую перспектыву менш верагоднай? Не паспелі азірнуцца, а план дзеяння ў нас гатовы. Як кажуць кулінары, хутка і смачна. Падзяліцеся ў каментарах, як вам такі метад? Ці атрымалася ў вас штосьці? Ці, можа, у нечым была складанасць? Тады задавайце пытанні ў каментарах, і мы разам усё абмяркуем. А я развітваюся з вамі да наступнага разу. Не забывайцеся лайк, падпіску і падзяліцца гэтым відэа са сваімі сябрамі. Бо гэта мае сэнс.